Сілавікі працягваюць затрымліваць высокіх чыноўнікаў. Лукашэнка чакае важнага госця, а з яго нявесткі працягваюць ляпіць зорку беларускага шоу-бізнесу. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Брэсце раскручваецца маштабная карупцыйная справа. Раней мы расказвалі пра затрыманне намесніка губернатара вобласці Валянціна Зайчука і кіраўніка мясцовай кацельнай гаспадаркі Юрыя Аверчука. Таксама на мінулым тыдні з'явілася інфармацыя пра тое, што за кратамі апынуўся і былы кіраўнік Брэста Аляксандр Рагачук, але чыноўнік гэта абверг допісам у сваім тэлеграм-канале. Тым не менш, як нам удалося даведацца, прэтэнзіі сілавіку да Рагачука ўсё ж былі, як і да старшыні аблвыканкама Юрыя Шулейкі. Праблемы ў лукашэнкаўцаў пачаліся з затрымання згаданага раней Зайчука, прычым, як кажуць, яго скапілі на даволі сціплым хабары, які ён узяў у расійскіх рублях. Пасля гэтага супрацоўнікаў аблвыканкама пачалі цягаць на допыты. Па інфармацыі нашых крыніц, Рагачука з Шулейкам усё ж затрымлівалі, але на кароткі тэрмін, прыкладна на суткі. Пасля іх адпусцілі, і цяпер яны абодва знаходзяцца на волі і пры сваіх пасадах. Імёны іншых больш дробных фігур гэтай гісторыі нам пакуль невядомыя, але па нашых звестках сярод затрыманых ёсць некалькі камерсантаў. Трагедыя адбылася на Мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе. Там праз праблемы на працы жыццё самагубствам скончыў работнік транспартнага цэха. Паводле крыніц выдання «Флагшток», пасля крадзяжу паліва з завода на супрацоўнікаў цэха завялі крымінальную справу. Пад следствам знаходзяцца больш за дзясятак чалавек, але адзін з кіроўцаў не вытрымаў ціску, і ўсё скончылася трагедыяй. Сталі вядомыя новыя падрабязнасці згвалтавання беларускі ў цэнтры Варшавы. Польскія СМІ пагаварылі са сведкамі забойства і даведаліся ў іх, чаму яны не выклікалі паліцыю, хаця бачылі і гвалтаўніка, і ахвяру. Камеры назірання недалёка ад месца злачынства зафіксавалі, як дзве жанчыны ішлі проста побач. Убачыўшы ў варотах мужчыну і дзяўчыну, яны крыху спыніліся, але пасля пайшлі далей. Пра напад яны даведаліся са СМІ і самі звярнуліся ў паліцыю. Сведкі у сваіх паказаннях заявілі, што падумалі, быццам бы гэта былі любошчы бамжу. Тым больш гвалтаўнік сказаў ім ісці далей. У выніку згвалтаваная дзяўчына паўгадзіны ляжала ў варотах, і ніхто на яе не звяртаў увагі. Пахаваюць 25-гадовую Лізу ў Варшаве. У памяць пра яе 6 сакавіка ў польскай сталіцы пройдзе марш. Лукашэнка чакае гасцей. Сёння ён сустракаўся з паслом Казахстана ў Беларусі Ерланам Байжанавым. Дыпламату Лукашэнка падзякваў за працу і сказаў, што гатовы пайсці на любыя яго пажаданні ў адносінах з Беларусю. Але галоўная мэта сустрэчы – падрыхтоўка да візіта ў нашу краіну прэзідэнта Казахстана Касым Жамарта Такаева, які плануецца ў другой палове гэтага года. В трэцім квартале, скорее всего, президент Казахстана прилетит с официальным визитом в Беларусь. Нам также очень важно сегодня оговорить некоторые моменты этого важного для Беларуси мероприятия. Переговоры пройдут на самом высоком уровне. Заинтересованные лица встретятся в рамках этого визита. И я уверен, что тот миллиард, который мы достигли товарооборота, ну, после этого визита окажется просто смешным. Визиты замежных кіраўнікоў у Мінск цяпер справа даволі рэдкая. Таму не дзіўна, што за гэта Лукашэнка будзе чапляцца, каб прадэманстраваць сваю легітымнасць. Тым больш Казахстан – сур'ёзны гулец на постсавецкай прасторы, у якога добрыя стасункі як з Захадам, так і з Кітаем ды Індыяй. Таму беларускія ўлады чапляюцца за любую магчымасць нарасціць тавараабарот і палепшыць адносіны. У беларускай міліцыі расказалі, у якім напрамку будуць рухацца палітычныя рэпрэсіі. Цяпер сілавікі возьмуцца за TikTok. Намеснік міністра ўнутраных спраў Геннадзь Казакевіч у эфіры СТБ заявіў, што ведамства пачало падрыхтоўку да прэзідэнцкіх выбараў, і па словах міліцэйскага начальніка, наступная рэвалюцыя пачнецца з ТыкТока. Такія працэсы быццам бы ўжо пачаліся ў Расіі. Мои коллеги з ГУБОПа говорят, что следующая революция будет революцией ТикТока. И она совсем не так безобидна. Конкретно, например, год назад в Российской Федерации по щелчку в ТикТоке 40 тысяч молодых людей вышло на улицы, и они дрались с ОМОНом. Мальчишки и девчонки, которым 14 лет и выше.
Словы Казакевіча пра TikTok можна растлумачыць наступным чынам. Падчас палітычнага крызісу 20-го года асноўнай крыніцай для атрымання і перадачы інфармацыі ў Беларусі стаў Telegram. Пасля гэтага сілавікі аб'явілі месенджару вайну. Тысячы чалавек трапілі пад рэпрэсіі за каментары і перапосты, а сотні каналаў і чатаў былі прызнаныя экстрэмісцкімі. Цяпер, падобна, лукашэнкаўцы будуць змагацца і з TikTok, які апошнім часам шалёна папулярны, у тым ліку і для ўздымання сацыяльных праблем са зваротамі да Лукашэнкі. Варта чакаць актывізацыі з атрыманнем каментатараў і блогераў, а таксама масавай забароны каналаў з любым крытычным кантэнтам. Ці памятаеце вы скандал на конкурсе прыгажосці, дзе прадстаўніца Беларусі абражала ўкраінку? Дык вось ён займеў цікавы працяг. Гэтай тэме прысвяцілі цэлы сюжэт у навінавай праграме БТ, а беларуская канкурсантка Ірына Максімовіч дала прапагандыстам інтэрв'ю. Дзяўчына, якая выйшла ў эфір у кароне і ў атачэнні дзяржаўнага сцяга, паскардзілася на сваю украінскую канкурэнтку. Маўляў, тая зусім маладая. Кожны дзень расказывала пра чарговыя абстрэлы сваёй краіны, а на конкурсе нікога палітыка не цікавіла. А пасля, па словах Максімовіч, пачаліся асабістыя абразы, якіх яна трываць ужо не стала. Але ў выніку скандала беларуска засталася без працы. Яе звольнілі з мадэльнага агенцтва. Дзяўчына лічыць, што гэта адбылося праз дырэктара украінца і сцвярджае, што ёй ужо шлюць новыя прапановы. Таксама Лукашэнка падпісаў адзін цікавы і страшнаваты новы ўказ. У ім рэгламентуецца праца дзяржаўных органаў ва ўмовах ваеннага часу. Прасцей кажучы, гэта ўказ пра тое, як мусяць працаваць чыноўнікі, калі раптам пачнецца вайна. Як бачым, хоць Лукашэнка і працягвае публічна пераконваць, што Беларусь не ваявала і не збіраецца, але цішком ён усё ж рыхтуецца да найгоршага развіцця падзей. Чыноўнік Міністэрства спорта каментаваў нараду ў Лукашэнкі, а ў выніку выпадкова раскрытыкаваў стан спраў у Беларусі. Першы намеснік міністра Аляксандр Дараховіч узяў удзел у калегіі ўправлення спорту і турызму Віцебскага аблвыканкама. Тамтэйшай прапагандзе ён расказаў, што на месцах трэба слухаць і выконваць загады Лукашэнкі, бо той кажа відавочныя рэчы. А пасля Дараховіч вырашыў правесці паралелі паміж падрыхтоўкай беларускіх і замежных спартоўцаў і прыйшоў да нечаканых высноў. Чыноўнік папракнуў беларускіх атлетаў, што тыя знаходзяцца на поўным дзяржаўным забяспечанні, але паказваюць горшыя вынікі за сваіх замежных канкурэнтаў, якія працуюць, а на спаборніцтве ездзяць за свае грошы. Што з гэтым рабіць, Дараховіч не ўдакладніў. Улады раскрытыкавалі БРСМ і піянерскую арганізацыю. У студзені Міністэрства адукацыі правяло калегію на тэму ўзаемадзеяння ўстаноў адукацыі з піянерамі і саюза моладзі. Выніковы дакумент за подпісам міністра Іванца апынуўся ў рэдакцыі выдання «Флагшток». Калі перакласці яго сутнасць з бюракратычнай мовы на чалавечую, то ведамству надакучыў фармалізм арганізацыі. Праблемамі складальнікі дакумента прызналі шаблоннасць мерапрыемстваў, якія не ўлічваюць патрэбы моладзі, недастатковую колькасць ініцыятыў і размытасць ролі функцыяналу БРСМ. Больш за тое, Мінадукацыі пабачыла выпадкі ціску на моладзь, каб яны ўступалі ў піянеры і лукашэнкаўскі камсамол. Але што з гэтым збіраюцца рабіць улады? Ды асабліва і нічога. Да чэрвеня Мінадукацыі пастанавіла правесці сацыялагічнае даследаванне ва ўстановах адукацыі, а таксама выбарачна правесці аналіз некаторых первічных арганізацый семінарамі для іх сакратароў. Адбылося першае затрыманне за адмаўленне генацыда беларускага народа. Адпаведны закон у Беларусі прынялі яшчэ ў 21-м годзе, але палітычныя рэпрэсіі ў гэты бок за 2 гады не распаўсюджваліся. Напярэдадні дня міліцыі сілавікі пахваліліся затрыманнем 54-гадовага Мінчука. Акрамя народнага 342-га артыкула за ўдзел у пратэстах і абразы Лукашэнкі, яго вінавацяць у рэабілітацыі нацызму і адмаўленні генацыда беларускага народа ў часы Другой сусветнай. Сцвярджаецца, што затрыманы адміністраваў суполку ў аднакласніках і ў сваіх допісах нібыта рэабілітаваў нямецка-фашысцкіх захопнікаў і прыпісваў іх злачынствы савецкім грамадзянам. Але ў відэа сілавікоў ніякіх доказаў гэтаму не прыводзіцца. І што дзіўна, у адрозненні ад іншых палітычных рэпрэсій, на гэты раз знешнасць затрыманага лукашэнкаўцы вырашылі схаваць. Раней справу за адмаўленне генацыду адкрылі супраць вядомага журналіста Сергея Дубаўца, які жыве за мяжой. Цяпер па гэтым артыкуле пачаліся і затрыманні. Малады ўраджэнец Жабінкі вярнуўся з Польшчы ў Беларусь і знік.
хутка яго будуць судзіць за здраду дзяржаве. У мінскім гарадскім судзе 21 сакавіка пачнецца разгляд справы 29-гадовага Рамана Галузы. У ліпені 22 года хлопец, у якога ёсць і польскае грамадзянства, вярнуўся ў Беларусь і знік. Яго пошукам займаўся выратавальны атрад, але хутка аказалася, што Галуза жывы і здаровы, але сядзіць у СІЗА КДБ. Як лічаць знаёмыя Рамана, яго затрыманне магло быць загадзя спланаванае беларускімі сілавікамі. Цяпер хлопцу, які займаўся валанцёрствам і дапамагаў уцікачам, пагражае да 15 гадоў калоніі. Новая перамога нявесткі Лукашэнкі. 2 сакавіка ў Мінску прайшоў канцэрт «Песня года Беларусі», на якім дзеячам лукашэнкаўскага шоу-бізнесу ўручаліся музычныя прэміі. 2 год запар у намінацыі «Найлепшы аўтар слоў» перамагла Ганна Сялук. Сялук – гэта псеўданім жонкі Дмітрыя Лукашэнкі, сярэдняга сына Аляксандра Лукашэнкі. За няпоўныя 3 гады яна напісала больш за 100 песень, сярод якіх «Ах, Аляксандр», «Бульба дэнс», «За намі праўда» і нават гімн генеральнай пракуратуры. Раней звышпрадуктыўная паэтка была ў ценю, але пасля расследавання пра тое, хто хаваецца за псеўданімам Сялук, жанчына пачала публічную актыўнасць. Яна пачала даваць інтэрв'ю ўжо як Ганна Лукашэнка, а яе творчасць стала атрымліваць і афіцыйнае прызнанне з боку дзяржавы. У канцы мінулага года свёкар Сялук узнагародзіў яе спецыяльнай прэміяй, якая дзяржава такі і шоу-бізнес. У Мінску пенсіянер падмануў тэлефонных махляроў. Пажылому мінчуку на хатні тэлефон патэлефанаваў псеўдамиліцыянер, які сказаў, што сястра мужчыны нібыта трапіла ў ДТЗ. І каб адмазаць яе ад адказнасці, махляр папрасіў у пенсіянера 40 тысяч даляраў. Мужчына зразумеў, што яго падманваюць, але працягнуў размову і пагадзіўся перадаць у размоўцу грошы. Паралельна дадому ён выклікаў міліцыю. Па перадачу прыехаў 57-гадовы кіроўца таксі. Яго разам з пасярэднікам, які адказваў за перавод грошай, затрымалі. Следчыя завялі крымінальную справу за махлярства. А мы ў чарговы раз хочам нагадаць вам пра правілы інтэрнэт-гігіены. Не прымайце падазроныя выклікі, асабліва праз Viber ці Telegram. Калі незнаёмыя вам людзі расказваюць, што вашыя сябры ці сваякі трапілі ў бяду, пастарайцеся звязацца з імі наўпрост. Не перадавайце незнаёмым людзям банкаўскую інфармацыю, асабліва пін-коды картак. І будьте пільныя. 3 назвы беларускай вёскі і ніводнай правільнай. У тыктоку завірусіўся ролік пра вёску Ёдаўцы, што знаходзіцца на Пастаўшчыне. Населены пункт нібыта адзін, але на шыльдах і паказальніках у яго 3 розныя назвы. Пры гэтым усе варыянты з роліка памылковыя. Назву вёскі трэба пісаць праз ё, без аніякіх літар і, ды і кароткай. Памылка ж звязаная з тым, што стваральнікі шыльдаў і паказальнікаў самі беларускую мову ведаюць слаба, а заглядаць у даведнікі не лічаць патрэбным. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.